Дуэт акардэаністаў, братоў Міхаіла і Сергея Бяргейчыкаў, пакрае падмосткі міжнародных сцэн. Разам яны атрымалі 8 тытулаў на замежных і рэспубліканскіх музычных пляцоўках. У дуэце браты выступаюць 3 гады, а першы акардэён у сям'і з'явіўся 10 гадоў таму. Атрымалі ў спадчыну ад бабулі. З віртуозамі пазнаёмілася Наталя Кезік. Аднаго позірку дастаткова, каб сінхронна пачаць раскацістую мелодыю. Браты Вяргейчыкі Сергей і Міхаіл вось так у дуэце насупраць адзін аднаго іграюць на акардэоне 3 гады. За гэты час на дваіх заваявалі 8 тытулаў, не толькі на беларускіх, але і на міжнародных сцэнах. Надо смотреть друг на друга, чувствовать, может что-то показывать, где какой-то акцент или наоборот добавить темпа или наоборот убрать. Это важно очень. Братья, естественно, наверное, в каждой семье родные между собой спорят и ссорятся. И мне очень мило смотреть на них, когда они приходят, пока урок начинается, они тут выясняют отношения. Нет, ты там не то, это ты не прав, это ты. Конечно, до предела я где-то говорю стоп, но иногда я так минут 5 понаблюдаю за этим, когда уже время позволяет какое-то. Это очень интересно. Першы акардэон сям'і Вяргейчыкаў дастаўся ад бабулі. Спачатку інструментам зацікавіўся старэйшы Міхаіл. Малодшы брат Сергей на працягу года прыглядаўся да нот і вялікага акардэона. Складана было не толькі асвоіць акорды, але і ўтрымаць інструмент у дзіцячых руках. Пастановку надо отрабатываць, то есть несколько лет, чтобы была правильная пастановка, чтобы правильно руку держать. Тогда легко. А если неправильная пастановка, акардэон лежит, вот тут надо, да, прикладывать некие усилия. Зараз кожны дзень братоў музыкантаў распісаны па хвілінах. Юнакі вучацца ў гімназіі, кожны дзень займаюцца ў музычнай школе. Ідэя стварыць дуэт акардэаністаў належыць настаўніцы Жанне Шаптуновай. Неверагодны поспех педагог больш чым з 30-гадовым стажам прадбачыла адразу. З первого же дня, когда ребёнак приходит, мы начинаем работать на качество. Нельзя позволять себе там плохой штрих, плохую смену меха, плохое там. Ну, нельзя просто это бескультурье в исполнении. Музычная школа мастацтва №2 у Мінску вось уже амаль 70 гадоў открывая вучням мілагучны свет музыкі. Нотную грамоту штогод тут вывучаюць больш за 700 вучняў і прыносяць узнагароды роднай школе. Летась у арсенал маленькіх музыкантаў трапілі паўсотні узнагарод – гарадскіх, рэспубліканскіх і міжнародных. Здесь нужно 3 составляющих. Это ученик небеспособности, преподаватель, который имеет какой-то опыт, а самое главное – желание учить детей. И родители. Вот если вот этих 3 составляющих будут, то, значит, успех, как правило, обеспечен. Больш за ўсё братам Вяргейчыкам падабаецца выконваць творы Баха, Бетховена і Чайкоўскага. Разам з тым, не менш ахвотна развучваюць і сучасныя папулярныя мелодыі, а сакрэт поспеху ў іх адзін на дваіх – позірк падказка і позірк натхнення ад роднага брата. Наталя Кезік і Віталій Сялялка, агенцтва «Теленавін».